21 лістапада, чацвер. Вітаю, шаноўнае спадарства. З вами Вітаўт Сіўчык. Гэта тэлебачанне вольных беларусаў. Запрашаю на Белсадзум. Украіна забараніла яму ўезд, літоўцы прызналі пагрозу бяспецы, а в'етнамцы выдалі рэжыму Лукашэнкі. Страшны лёс беларускага ваяра Васіля Верамейчыка. Выкажа Пуціну сваё фэ. У Сецева выклалі імаверны запіс размовы Лукашэнкі з Прыгожыным. У 2020-м яны гаварылі пра мільён подпісаў, сёлета 1,5 мільёна. Пагрозы, шантаж і чорныя спісы. Рэжым імітуе падтрыманне ўзурпатара. Затрыманага ў В'етнаме былога ваяра палка імя Кастуся Каліноўскага і дзейнага дэлегата Каардынацыйнай рады Васіля Верамейчыка даставілі ў Беларусь яшчэ тыдзень таму. Паводле тэлеграм-каналу «Матолька дапамажы» Васіля Верамейчыка перавезлі пад канвоем рэйсам Белавіі з Масквы ўвечары 14 лістапада. Кадры экстрадыцыі Васіля Верамейчыка паказалі ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання. Але «Матолька дапамажы» сцвярджае, што відэа з Верамейчыкам, апублікаваныя прапагандыстамі, ёсць інсцэнізацыяй. Яно знятае ў іншым самалёце і ў іншы час. Васіль Верамейчык далучыўся да батальёну Кастуся Каліноўскага ў лютым 2022 года. Удзельнічаў у баях у Херсонскай, Мікалаеўскай і Луганскай вобласцях. Пасля дэмабілізацыі Васіль Верамейчык падаў дакументы на легалізацыю ў Літоўскай рэспубліцы, бо там пражывала ягоная сям'я. Аднак Літва прызнала добраахвотніка пагрозай нацыянальнай бяспецы, бо да 2016 года ён быў афіцэрам беларускай арміі і ўнесла яго ў чорны спіс шэнгенскай зоны. Украіна таксама забараніла ўезд свайму абаронцу. Менавіта гэта, паводле сяброў, і сталася прычынай перабывання не ў Еўропе. Так Васіль Верамейчык апынуўся ў В'етнаме, адкуль яго выдалі рэжыму Лукашэнкі. Сёння госць праграмы «Белсадзум» Артём Хацкевіч, сябра Васіля Верамейчыка. Артём, вітаю цябе. Вітаю, Вітаўце. Каб проста зразумець нейкую храналогію, логіку падзеяў. У 22-м годзе Васіль Верамейчык ваяваў за Украіну у адным з баёў, дзе увогуле з 7 чалавек выжыла толькі 2, ён быў моцна паранены, мае баявыя ўзнагароды. Як так сталася, што ветэран баявых дзеянняў не знайшоў прытулку ва ўкраіне? Гэта досыць складанае пытанне. З таго, што мне вядома, у тым ліку ад самого Васіля. На жаль, ён меў забарону на ўезд ва ўкраіну. У яго адбыўся канфлікт з кіраўніцтвам палка Кастуся Каліноўскага, з тагачасным кіраўніцтвам, як ён падкрэсліваў, з Міколам у першую чаргу. З-за гэтага, на жаль, ён быў вымушаны з'ехаць з Украіны і не мог туды вярнуцца. А з чым была звязана гэтая забарона? Маўляў, полк Кастуся Каліноўскага у абліччы, скажам так, кіраўнікоў напісаў заяву ў ГУР ці СБУ пра тое, што ён перашкаджае фарміраванню беларускага падраздзялення, і з-за гэтага ён атрымаў гэтую забарону. Гэта вось такое было сведчанне самого Васіля? Так, канешне. Калі мы кажам пра тое, вось ён выехаў у Літоўскую рэспубліку, там, я так разумею, жыла і жыве ягоная сям'я, і менавіта таму ён вырашыў менавіта ў гэтую краіну, ў гэтую дзяржаву прыехаць. Так, у першую чаргу ён паехаў да сваёй сям'і, бо не страціў магчымасць заставацца ва ўкраіне, і ён вырашыў, што добра, паеду да сваёй жонкі і дачкі. І паехаў у Літву і падаўся ўжо там пазней, праз некаторы час на дазвол на жыхарства. І дазвол на жыхарства быў таксама звязаны з тым, што ягоная сям'я там знаходзіцца. Так, менавіта так. Ён не падаваўся на статус уцікацтва альбо міжнароднай абароны. Ён спрабаваў легалізавацца за кошт таго, што ўжо жонка атрымала там статус і жыве стала, як бы мае дазвол на жыхарства. Цяпер мы ведаем, што ніякой легалізацыі, на жаль, не атрымаў гаспадар Васіль у Літоўскай рэспубліцы, і вось нават быў афіцыйны адказ, што, маўляў, праз тое, што ён быў беларускім вайскоўцам, а ён быў афіцэрам, які скончыў ваенную акадэмію ў Беларусі, яго прызналі пагрозай нацыянальнай бяспецы. То бок яны палічылі, што вось былы афіцэр войска ў Беларусі, і таму ён будзе лаяльны да рэжыму Лукашэнкі. Гэта ледзьве не цытата, так? З таго, што я ведаю, да, сапраўды быў такі адказ ад міграцыйнай службы Літвы, што нягледзячы на тое, што ён з'яўляўся прадстаўніком палка Кастуся Каліноўскага, то бок прадстаўніком узброеных сілаў Украіны, ён 8 год, а гэта ўзгадаем 2 гады тэрміновай службы і 6 год ён праслужыў у якасці афіцэра, можа з'яўляцца лаялістам сапраўды рэжыму Лукашэнкі. То бок атрымоўваецца, што чалавек, які ў 20-м годзе удзельнічаў у пратэстах, так, быў таксама зняволены. Быў зняволены, увогуле на яго шылі нават крымінальную справу
потым чалавек, які пайшоў абараняць Украіну са зброяй у руках, і літоўцы вырашылі, што ён пагроза бяспецы. На жаль, маем, што маем, так, сапраўды, відаць, у Літвы былі на тое нейкія падставы, магчыма, яны звязваліся неяк з украінскім бокам, высветлілі тое, што не можа туды патрапіць, і вырашылі, што гэты чалавек можа несці нейкую небяспеку для краіны. Зараз складана сказаць, бо мы маем тое тлумачэнне, якое маем, нейкіх іншых пацверджанняў, на жаль, няма. Калі кажам увогуле пра Вільню, то гэта таксама такі асяродак беларускіх дэмакратычных сілаў. Там знаходзіцца офіс Святланы Ціханаўскай. Адразу паўстае такое лагічнае пытанне. Ці табе штосьці вядома, ці неяк офіс спрабаваў перадухіліць гэтую катастрофу? Буду шчырым, не ведаю накошт таго, ці спрабаваў офіс прадухіліць. Пачнем з таго, што офіс мог і не ведаць пра тую гісторыю, якая адбылася з Васілём. Ён мог не звяртацца, магчыма, цалкам, што ён абсалютна ні да кога не звяртаўся, вырашыў, што я буду вырашаць свае пытанні сам. Не хацеў заставацца ў Літве, бо ў яго была, скажем так, крыўда на тое, што чалавек, які прайшоў праз катаванні ў турмах, прайшоў праз, скажем так, цяжкія баі, вымушаны быў прызнаны пагрозай нацыянальнай бяспекі для еўрапейскай краіны, якую ён лічыў сяброўскай краінай, якая ратуе беларусаў, прызнаецца нацыянальнай пагрозай. Там, дзе таксама ягоная сям'я жыве. Безумоўна. І гэта не прынялі пад увагу, так, і ён вырашыў пакінуць проста тэрыторыю еўрапейскага звязу. Справа ў тым, што ёсць таксама непацверджаная, падкрэслю, непацверджаная інфармацыя, што нібыта, калі разглядалі справу Васіля Верамейчыка, то літоўскія службы маглі тэарэтычна звярнуцца ў офіс Святланы Ціханаўскай, а офіс мог звярнуцца ў полк Каліноўскага. Но паколькі там у яго быў канфлікт з тагачасным кіраўніцтвам, то, адпаведна, адтуль... Так, гэта інфармацыя уласна ад Васіля. Ён агучваў такія думкі. Не ведаю, адкуль гэтыя думкі да яго прыйшлі, але ён казаў, што ёсць пэўныя ускосныя пацверджанні гэтаму ўсяму, што, маўляў, пакуль справа яго ДНЖ разглядалася, была ў працэсе, нейкія літоўскія службы маглі звярнуцца да офіса Святланы Ціханаўскай з пытаннем, ці можаце патлумачыць, ці сапраўды гэты чалавек з'яўляецца тым, за каго сябе выдае, з'яўляецца героем, бо яго ёсць узнагарода «Украіна понад усе». Далей гэты зварот быў направлены ў полк Кастуся Каліноўскага, і што, маўляў, тагачасныя кіраўнікі далі адмоўную яму характарыстыку, што таксама магло паспрыяць адмове ў наданні дазволу на жыхарства. Ці сапраўды нешта такое было, мы папрасілі пракаментаваць старэйшага дарадцу Святланы Ціханаўскай Франка Вячорку, і вось што ён нам адказаў. Міграцыйная служба Літвы ніколі не звярталася і не звяртаецца ў такіх выпадках. Это разглядаецца ўнутры самой міграцыйнай службы. Але калі даходзіць справа да суда, мы можам прыкласці па просьбе чалавека нейкія дакументы ў ягоную падтрымку. Я не памятаю ніякіх размоў з палком Каліноўска і па справе Верамейчыка, але ў мяне ёсць аўдыёзапісы галасавыя з ім, калі ён кажа, што ён знайшоў ужо вырашэнне, зараз яму дапамога не патрэбная, і пацвердзіць, што мы камунікавалі і самі выйшлі на яго, каб дапамагчы. На жаль, ужо позна, мы таксама можам гэта пацвердзіць, але ўсё, калі б мы ведалі раней, мы бы маглі дапамагчы. І таму просім людзей, калі яны трапляюць у крытычную сітуацыю, своечасова інфармаваць, падымаць сігнал, звяртацца ў медыі, тады будзе болей шансаў на вырашэнне. Пасля таго, як Літоўская рэспубліка адмовіла ў легалізацыі Васілю Верамейчыку, паколькі Літва таксама з'яўляецца сябрам шэнгенскай прасторы, то, адпаведна, гэтае рашэнне ўносіцца ў такую агульную сістэму, так званая сістэма СІС, інфармацыйная шэнгенскай зоны. Адпаведна, гэта дэ-факто проста ускладняе знаходжанне ўвогуле на тэрыторыі ўсяго еўрапейскага звязу, любой краіны. Менавіта тады Васіль Верамейчык вырашыў паехаць у Грузію. Менавіта так, ён з'ехаў у Грузію, пражываў там адносна працяглы час, бо так атрымалася, што ён і раней бываў у Грузіі, вельмі любіў гэтую краіну, але мы ведаем, што ў Грузіі таксама зараз ёсць пэўныя складанасці для беларусаў. Беларусы падаюцца на статус узікацтва, спрабуюць зрабіць дазвол на жыхарства, ім адмаўляюць, ёсць некалькі такіх публічных нават кейсаў. Ён вырашыў паспрабаваць паехаць кудысьці далей, бо раней ён таксама жыў, напрыклад, у Таіландзе, яшчэ да падзеяў 2020 года, ён добра ведае гэту краіну, пабываў і там, і такім чынам ён апынуўся ў выніку ў В'етнаме, пажыў там дастаткова працяглы, можна сказаць, час, але пазней адтуль з'ехаў. Ён ўсё ж такі спрабаваў вярнуцца ў Еўропу. Да, сапраўды так было. Ён спрабаваў у кастрычніку патрапіць у Польшчу і падацца тут на ўцікацтва. Нягледзячы на тое, што ён быў у гэтай інфармацыйнай сістэме. Так, бо ў яго у чэрвені наступнага года, ў 25-м годзе павінны скончыцца беларускі пашпарт, і ён разглядаў, якія ёсць варыянты яго лёсу ў прынцыпе, так. Як мы бачым, лёс гэты досыць складаны.
і ён вырашыў прыехаць у Польшчу. Калі ён патрапіў у Польшчу, ляцеў ён транзітам, ён звярнуўся да супрацоўнікаў памежнай службы з просьбай аб наданні статуса міжнароднай абароны, на што яго прынялі, узялі яго пашпарт, пачалі правяраць і высветлілі, што ён знаходзіцца ў інфармацыйнай шэнгенскай сістэме. Пасля чаго яму было пастаўлена, скажем так, не умова, ён быў папярэджаны пра тое, што ён павінны адсядзець ноччу у гэтай дэпартацыйнай турме так званай, пасля чаго ён будзе завезены на суд, і суд ужо будзе вырашаць яго справу. То бок супрацоўнікі памежнай службы ў аэрапорце сказалі, што мы не ведаем, што будзе рабіць суд, бо гэта як бы суд. Так? Незалежная інстытуцыя. Так, незалежная інстытуцыя, і суд пакідае права вырашаць. Тэарэтычна тут трэба ўжо, безумоўна, высвятляць у юрыстаў. Яго чаканне непасрэдна міжнароднай абароны альбо разгляду справы па міжнароднай абароне ў закрытым лагеры. З размовы з Васілём у той дзень яму сказалі, паедзем вось у турму, будзеш чакаць суда. Ён сказаў наступнае. Мяне папрасілі зняць шнуркі, і калі я пра гэта пачуў, я уз'юшыўся, бо як гэта так? У мяне зноў гэтыя эмоцыі з беларускай турмы пачалі з'яўляцца, і я сказаў, што не хачу, не буду. Яму прапанавалі, добра, маеш 5 хвілін вырашыць, што рабіць далей, альбо ляціш назад, альбо вось паступаем такім чынам, як мы табе кажам, і ён выбраў шлях з'ехаць. І зноў жа я хачу падкрэсліць, гэта варта памятаць, што гэта чалавек, які прайшоў праз катаванне, чалавек, які прайшоў праз вайну. Гэта траўма, і на мой асабісты погляд, я дакладна не ведаю працэдураў польскіх, але варта таксама, каб нашы, скажем так, партнёры ведалі пра тое, што гэта траўмаваныя людзі, і для іх гэта можа быць складана зноў апынуцца ў закрытай прасторы, так? Яны на гэта могуць рэагаваць такім чынам. Разам з тым, вось, хачу вярнуцца да гэтага рашэння літоўскіх чыноўнікаў. За подпісам Эвеліны Гузінскайце, дырэктаркі дэпартаменту міграцыі Літоўскай рэспублікі. І вось там напісана, што Васіль Верамейчык, гэта цытата, так, падчас службы ў арміі Рэспублікі Беларусь павінен быць лаяльным на Рэспублікі Беларусь і падтрымліваць беларускі ўрад і яго агрэсіўную знешнюю палітыку, якая прадстаўляе пагрозу нацыянальнай бяспецы Літвы. Хто вінаваты, на тваю думку, ва ўсёй гэтай сітуацыі? Адказ відавочны? Сляпая бюракратыя, ці гэта не ведаю? Адказ відавочны, не, адказ відавочны. Хто вінаваты ўсёй гэтай сітуацыі? Гэта злачынныя рэжымы ў першую чаргу, да? Давайце не забываць, што з'яўляецца першакрыніцай. Васіль быў вымушаны, па-першае, з'ехаць з краіны з-за рэпрэсіяў, якія адбываліся ў гэтай краіны. Тое, што было далей, гэта, канешне, таксама ўжо трэба адсочваць, трэба высвятляць, трэба, можа быць, праводзіць некаторыя расследаванні на гэты конт. Хто там, дзе якія памылкі былі дапушчаны, ці не былі дапушчаны, можа быць, ён сам дзесьці памыліўся. Але гэта чалавек, яго лёс пад пагрозай. І я лічу, што беларускае грамадства, беларускія праваабаронцы, дэмакратычныя сілы цяпер павінны зрабіць усё тое, каб надаць максімальны голас гэтай сітуацыі, каб мы ведалі, што Васіль жывы, з ім усё добра, яму нічога не пагражае, і ў канцы канцоў ён будзе вольны. Сапраўды, гэта вельмі важна, і трэба памятаць, што кожны чалавек мае свае правы, і ўвогуле тое, як абыходзіцца з намі беларусамі, колькі розных скандальных рэчаў. Ну вось гэта бадай такая сітуацыя найбольш скандальная цяпер, і гэта проста жахліва. Я хочу падкрэсліць, што Васіль сапраўды не здзейсніў ніякага злачынства нават па мерках гэтага рэжыму. Ён не здзейсніў тых злачынстваў, якія яму інкрымінавалі. Вядома, што ён быў публічным прадстаўніком палка, і вядома, што цяпер рэжым будзе на гэта ціснуць. Але я спадзяюся, што з Васілём будзе ўсё добра. Вельмі перажываю. Упэўнены, што нарэшце ён будзе свабодны. Мы таксама на гэта спадзяемся. Вялікі дзякуй табе, Арцём, што сёння згадзіўся так падрабязна распавесці пра сітуацыю з Васілём Верамейчыкам, увогуле вось гэтую такую храналогію аднавіць. Спадарства, госцем студыі, госцем праграмы Белсадзум быў Арцём Хацкевіч, сябра Васіля Верамейчыка. Не ведаю пра гэтую справу, але не думаю, што гэта быў найлепшы варыянт паехаць у В'етнам. Гэтак пра пытанне аб прызнанні Васіля Верамейчыка нацыянальнай пагрозай для Літоўскай рэспублікі адказаў міністр нацыянальнай абароны краіны Лаўрынас Кашчунас. Фрагмент размовы з нашай віленскай карэспандэнткай Ганнай Русінавай вашай увазе. Бывшему бойцу полка Калиновскому Василию Верамейчику, депортированному в Беларусь из Вьетнама, отказали в виде на жительство в Литве, так как признали угрозу национальной безопасности. И на основании того, что он раньше служил в белорусской армии, считаете ли вы, что Верамейчик, воевавший на стороне Украины, представлял угрозу национальной безопасности? Я не знаю вот этого
ситуацию просто мне комментировать тяжело, но Литва, она и наша институция, они работают по своим алгоритмам. Если было какие-то данные, что он там может быть связан с режимом или с какой-нибудь другой ризикой, ну, сделали такое решение. Знаете, ну, во-всякому бывает. Так государство решило, так сделало. Ну, может, потом уж поехал на Вьетнам. Вот я не думаю, что это самый лучший вариант поехать в Вьетнам, да, как бы, потому что все равно там связка есть с Лукашенко и там, с Россией. Так это уже другой вопрос. Ну, надо смотреть в ситуацию, в эту вот конкретную ситуацию. Я же не департамент миграции. Да, это не единственный случай, когда белорусам в Литве отказывают в виде на жительство, на свидетельствах того, что они как-то сотрудничали с белорусскими властями. Вот. Почему власти Литвы видят угрозу? Это видят ли угрозу национальной безопасности даже в лице белорусов, которые борются против Лукашенко и российской? Надо смотреть на каждый аспект. Индивидуально надо смотреть. Мы так и делаем, потому что у нас белорусов много. Вопрос, сколько мы можем ситуацию сконтролировать, сколько это опасно для нашей страны или нет. И, например, если люди приезжают, которые по-настоящему работают с режимом, но это не хорошо для нашей безопасности. Ну и потому что и наш фильтр сейчас начинает работает так, как он может работать. Вот и все. Должны проверять людей, которые здесь хотят жить. Нормально. Рэжым хваліцца лічбамі. Прэс-служба ўзурпатара сцвярджае, што 1,5 мільёна беларусаў паставілі подпісы за вылучэнне Лукашэнкі на 7-й тэрмін. Пры тым, што сам Лукашенко ў 2020-м са сведчання Юрыя Васкрасенскага кляўся сваімі дзецьмі, што больш не пойдзе на прэзідэнцкую пасаду. Самыя подпісы за Лукашэнку збіраюцца незаконна, людзей на прадпрыемствах літаральна змушаюць падпісвацца. Ёсць сведчанні, што тых, хто адмаўляецца, заносяць у чорныя спісы, пагражаюць і заклікаюць з'язджаць у Польшчу. Пра іншыя падзеі ў нашым аглядзе. Вучацца ваяваць супраць беларусаў. Ва ўсіх рэгіёнах краіны трэнаваліся разганяць пратэсты. Паводле прэс-службы Міністэрства ўнутраных справаў удзельнічалі ў трэнаваннях не толькі міліцыянты, але і прадстаўнікі дзяржаўных органаў. Раніцай папярэджвалі пра магчымае выкарыстанне піратэхнікі і перакрыццё вуліцаў у сувязі з перамяшчэннем спецтэхнікі. У горадні КДБ ўвёў рэжым антытэрарыстычнай аперацыі. Россия ударила по украинским городе Днепро межконтинентальной баллистичной ракетой. Яе запустили с Астраханской области. Апроч того, на город ляцелі аэрабалістычныя и 7 крылатых ракетаў. Паводле Уніан, мэтай атаки были прадпрыемства и крытычная инфраструктура. Праз актыўнасць стратэгічнай авіяцыі России Польшча пасля працяглага перапынку падымала ў паветразнішчальнікі. Подгородней на сцежцы ў лесе хтосьці зрабіў пастку для раварыстаў і матацыклаў. Вот человек, которому повезло. Відэа апублікавалі на тэлеграм-канале «Автогродна». Сцежку выкарыстоўваюць раварысты і матацыклісты для трэнавання ў дысцыпліне эндуро, пераадоленне перашкодаў на падрыхтаванай тэхніцы. Кеймбриджскі слоўнік назваў слова 2024 года, дзеяслоў «manifest». Гэтае слова ў англійскай мове сёлета набыло новае значэнне. Уявіць дасягненне жаданага з вераю, што гэта павысіць імавернасць яго ажыццяўлення. За год гэтае слова шукалі на сайце кеймбриджскага слоўніку англійскай мовы амаль 130 000 разоў. Стваральнікі мабільнай гульні Pokemon Go скарыстаюцца здымкамі, што робяць гульцы, каб навучыць нейрасетку лепш разумець свет. За 8 гадоў існавання гульні трэнеры пакемонаў адсканавалі большасць буйных гарадоў свету з розных ракурсаў і ў розныя сезоны. Гэтыя звесткі дапамогуць штучнаму інтэлекту апераваць рэальнымі аб'ектамі. У Беларусі гульня недасяжная з пачатку паўнамаштабнай вайны супраць Украіны. Адзін з рэжымных тэлеграм-каналаў адмяжоўваецца ад запісу меркаванай размовы Лукашэнкі і Прыгожына, якую распаўсюджваюць у расійскіх соцсетках. Запіс нібыта быў зроблены падчас закалоту вагнераўцаў летась. Падчас гутаркі суразмоўца з голасам падобным да Лукашэнкавага распавядае, як угаворваў Кремль выбраць бяскроўны варыянт уладкавання конфликту. Я думаю, Путин поддержит эти предложения, но хочу тебе, если это будет в этой ситуации более выгодный вариант, просто действовать по нашему плану. Прийти в Беларусь и все разместиться на этих полигонах. Я скажу, что договоренности были, боевое слаживание, отдых и прочее. А Путину выскажу свое фэ. И получится с него бабки, чтобы он оплачивал эти затраты, да? Слушай, это мы решим, если даже он с ума сойдет и не даст деньги.
Ну, мы уже найдем, Пускай поляки платят, чтобы не сувались к ним. может быть. Мяцеж Прыгожина адбыўся ў чэрвені 2023 года. Баевікі кампаніі Вагнера, якія ваявалі супраць Украіны, пайшлі на Маскву. Пасля мяцяжу Лукашенко заяўляў, што размаўляў з Прыгожиным праз тэлефон і дамовіўся пра гарантыі для вагнераўцаў. У выніку перамоваў баевікі адправіліся на беларускі палігон пад Асіповічамі, а праз некалькі тыдняў Яўген Прыгожин загінуў у загадкавай катастрофе верталёта разам з іншымі вагнераўскімі камандзірамі. Спадарства, з намі на сувязі гісторык і палітычны аналітык Александр Фрыдман. Спадар Александр, вітаю вас. Добрый день, вітаю. Вось калі дапускаць, што гэты запіс аўдыёразмовы паміж Лукашэнкам і Прыгожиным сапраўдны, і яго распаўсюджваюць расійскія тэлеграм-каналы, як мяркуецца, таксама звязаныя з расійскімі спецслужбамі, то пра што гэта можа сведчыць? Насамрэч, з запісам у нас справа вельмі цікавая. Першапачатковая інфармацыя пра тое, што размова Лукашэнкі і Прыгожина, яна ж з'явілася ў нямецкім друку, і гаворка ішла пра тое, што гэта былі нямецкія спецслужбы, якія перахапілі. Ну, пакуль мне, шчыра кажучы, не вельмі зразумела, як гэта інфармацыя патрапіла, як гэтая размова патрапіла праз нямецкі бок альбо праз расійскі, так ці інакш, можа гэта высветліцца наступным часам. Выглядае гэта ўсё досыць аўтэнтычна. І Лукашенко, то як Лукашенко размаўляе, як Прыгожин, ну, не выключаў бы, што, магчыма, гэта з'явілася і ў кантэксце беларускіх выбараў так званых. Пакуль, як мы бачым, лукашэнкаўскі бок на гэтую плёнку не адрэагаваў з аднаго боку, а з другога боку тое, што і як там прамаўляе Лукашенко, асабліва ў адносінах да Пуціна, ну, гэта, напэўна, не тое, што хацела б пачуць расійскае кіраўніцтва. Разам з тым, вось адзін тэлеграм-канал, прынамсі, пра Лукашэнкаўскі, ён ужо так адмяжоўваецца да гэтага запісу, гаворыць, што гэта ўсё, маўляў, нейрасеткі. Разам з тым, а як вы лічыце, як такі зліў можа адбіцца на стасунках паміж Лукашэнкам і Пуціным? Думаю, што прынцыпова ён нейкім чынам не паўплывае, таму што ў Расіі ж Лукашэнку выдатна ведаюць. І што Лукашенко сябе нават у дачыненні да Пуціна рознае дазваляе. То бок гэта, напэўна, іх не здзівіць, а сярод гэтых людзей, якія, ну, прызвычаіліся размаўляць, так бы мовіць, па-пацанску, тут нічога надзвычайнага не адбылося. Ну, там ёсць такія не вельмі прыгожыя рэчы ў адносінах да Пуціна, якія, можа, Пуціну і не спадабаюцца. Но з другога боку, што ён першы дзень з Лукашэнкам размаўляе, яны ж у іх супольная вялікая гісторыя. Так што, думаю, рэакцыя будзе ў Маскве досыць спакойная. Не думаю, што яны там для сябе там нешта новае абсалютна адкрыюць у гэтай размове Лукашэнка. Адзін з каментатараў у сеціве напісаў такія рэчы на форуме нашай Нівы, што зліў гэты цікавы, калі ён сапраўдны, улічваючы, як верціцца Лукашенко, ён сапраўдны. Лукашенко, па сутнасці, становіцца на бок Жэні, маецца на ўвазе Прыгожин. І тыпу, давай яшчэ трошкі, там нікога няма, адны менты, адзін мост перайсці. Няўжо Пуцін пачаў зліваць галоўнага красаўца? Вось такі каментар. А ці вы угледзелі вось нейкія там сапраўды антипутінскія тэзы з боку Лукашэнкі? Ну, там была такая пэўная антипутінская рыторыка, насамрэч было, як ён выказваецца пра Пуціна, кажа ён і гэта. Так што там можна такое стаўленне, канешне, пабачыць. Але тут мы ж павінны улічваць кантэкст. Які быў абавязак Лукашэнкі? Якая была задача ў Лукашэнкі падчас гэтых перамоваў? Дамовіцца з Прыгожиным. Ну, а дамовіцца з Прыгожиным магчыма толькі ў той сітуацыі, калі ты з ім паважліва размаўляеш і кажаш тое, што Прыгожин хоча пачуць. Так што, магчыма, я нават себе уяўляю, што паміж Пуцінам і Лукашэнкам былі там пэўныя дамоўленасці наконт таго, як Лукашенко будзе размаўляць з Прыгожиным, што ён будзе прапаноўваць. Я б гэты кантэкст усё ж такі улічваў. Гэта ж не прыватная размова, калі яны там недзе сядзяць у лазні альбо на канапе і выпіваюць гарэлку. Не, гэта была досыць экстрэмальная сітуацыя, і Лукашенко адчуў, што ён можа з гэтай сітуацыі нешта атрымаць. Таму імкнуўся праявіць сябе як мага найлепшым дыпламатам. Палітолог Павел Усаў і палітык вольнай Беларусі напісаў у сваім тэлеграм-канале, каментуючы вось гэты зліў, што вялікі брат усё бачыць і ўсё чуе. Можна дапусціць, што Маскву пачалі раздражняць у двукосцях смелыя паводзіны дыктатара, і Крэмль вырашыў прыгадаць яго палажэнне і статус пасля 2020-го. Сочынскія дамоўленасці.
А якая цяпер вось сапраўды можа быць тады мэта Крамля, калі раптам яны стаяць за гэтым злівам, і ці сапраўды гэта можа неяк паўплываць на паводзіны Лукашэнкі? Я, шчыра кажучы, не ўпэўнены, што Крэмль стаіць за гэтым злівам, таму што ў Пуціна з Лукашэнкам такія адносіны, што ім вось гэтая публічная камунікацыя не патрэбна. Калі Пуцін вырашыць для сябе патрэбным паставіць Лукашэнку на месца, дык яны гэта зробяць без такіх выкідонаў. Можна патэлефанаваць Лукашэнку і запатрабаваць ад яго тое, што Маскве патрэбна. Калі няма прамой камунікацыі, калі трэба выкарыстоўваць вось такую метамову з намёкамі і іншае, ну, гэта адно. Ну, я не думаю, што вось тады можна было ў гэтым кантэксце гэта разглядаць. Але я не бачу патрэбы для Масквы размаўляць з Лукашэнкам, камунікаваць з Лукашэнкам такім чынам. Мы же ведаем вось все апошнія гады стасункі Лукашэнкі з Крамлём. Усё, што Крамлю патрэбна, усё Крэмль атрымлівае. Ён ведае дакладна, як націснуць на Лукашэнку. Бок я б не выключаў, што гэты запіс прыйшоў з іншых крыніцаў і, верагодна, не з крэмлёўскіх. Яшчэ адзін момант. Ідзе так званая перадвыбарчая кампанія да так званых выбараў, і лукашэнкаўская прэс-служба хваліцца, што, маўляў, за высоўванне дыктатара на 7-й ўжо тэрмін сабралі 1,5 мільёна подпісаў. Пры гэтым мы маем мноства сведчанняў, як гэтыя подпісы збіраюцца. Практычна гвалтоўным чынам людзям выкручваюць рукі, каб яны падпісваліся. Калі хтосьці на прадпрыемстве не хоча падпісацца, яго заносяць у чорны спіс тых, хто супраць Лукашэнкі не падпісаўся. Навошта гэта ўсё патрэбна гэтай сістэме, калі людзі і так, якія жывуць у Беларусі, ведаюць і бачаць, як гэта ўсё робіцца, і яны разумеюць, што гэта лічбы, якія проста альбо ўзятыя з паветра, альбо дасягнутыя вось такім адміністрацыйным чынам? Я думаю, што Лукашенко перш за ўсё атрымлівае ад гэтага такую пэўную асабістую асалоду. Жадаеце вы мяне, не жадаеце, а вось я зраблю тое, што мне патрэбна, і нічога у вас іншага не атрымаецца. Гэта першы момант. Другі чыннік, ён безумоўна прапагандысцкі. Бо гэта выкарыстоўваецца актыўна ў прапагандзе, прычым у прапагандзе для ўласнай аўдыторыі і ў прапагандзе для замежнай аўдыторыі. Ну, ёсць у гэтым, канешне, і практычны чыннік. Ён гэты збор подпісаў, гэта так званы тэст на лаяльнасць. З дапамогай подпісаў яны правяраюць тых людзей, якія жывуць і працуюць у Беларусі, і правяраюць, ці лаяльныя яны. Калі ты прыйшоў, падпісаўся, ўсё, ты здаў гэты тэст на лаяльнасць. Прынамсі, калі ты не прыйшоў, не падпісаўся, альбо ты там выражаеш сваю нейкую незадаволенасць, не жадаеш падпісвацца, ну вось гэта падстава, каб пабачыць, хто сапраўдны вораг у двукосі, і ўнесці гэтых асобаў у чорныя спісы. Так што ў гэтым сэнсе практычны чыннік, ён, канечне, таксама прысутнічае. Але разам з тым, калі кажам пра гэты тэст на лаяльнасць, зноў-такі людзі часта ставілі свае подпісы, ненавідзячы нават Лукашэнку. Вось сведчанне ёсць пра тое, што іхныя дзеці пасля 20-го года былі вымушаныя ўцякаць у Польшчу ці ў ЗША. І цяпер вось гэтыя бацькі, якія не любяць гэтую сістэму, ўсё роўна вымушаны былі недзе пад страхам, пад запужваннем паставіць гэты подпіс. Ну, які з гэтага сэнс, калі сістэма сама ў выніку не будзе нават ведаць, хто супраць яе? А сістэма ў гэтым сэнсе, яна правярае тых, хто гатоў актыўна супрадзейнічаць. Тут жа ў тым пытанні, сённяшнім умовах сённяшняй Беларусі, калі чалавека звярнуліся да такой прапановы, гэта ж такая прапанова, ад якой нельга адмовіцца. Калі ты адмовіўся падпісацца супраць Лукашэнкі, гэта значыць, што ты не толькі супраць Лукашэнкі, але ты яшчэ і актыўна гатовы адказваць за сваю... Ты гатовы яшчэ больш актыўна дзейнічаць. Ты не толькі, так бы мовіць, супраць Лукашэнкі, але падпішуся, не чапайце мяне, ты яшчэ і той чалавек, які гатовы адстойваць гэтую пазіцыю. І такія людзі, яны для рэжыму яшчэ больш апасныя. І вось знайсці такіх людзей, вылучыць такіх людзей, узяць іх, так бы мовіць, на аловак, гэта мэта гэтай кампаніі. Усё гэта сапраўды гучыць жудасна і толькі сведчыць аб такой трансфармацыі далейшай аўтарытарнага рэжыму Лукашэнкі ў нейкія такія таталітарныя нават рысы. Спадар Александр, дзякуй вялікі, што далучыліся да нашай праграмы. З намі на сувязі быў Александр Фрыдман, гісторык і палітычны аналітык. Дзякуй. Восеньскі снег, сярэднявечныя муры і гульня лісаў. Відавочцы размясцілі ў садсетцы X пару жывёлінаў, што бавіліся на тэрыторыі аднаго з самых прэстыжных універсітэтаў свету у брытанскім Оксфордзе. У аўторак на Вялікую Брытанію абрынуўся снегапад, у школах нават адмянілі заняткі. Але лісам гэта не перашкода.
гаспадарства, дзякую за прагляд нашай праграмы. Калі для вас гэта бяспечна, подписывайтесь на наш YouTube-канал Белсат News, ставьте уподобанні и комментуйте. Воли и миру вам.